Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 8 верасня. Сёння мы раскажам пра святочныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да дня горада Мінск. Завітаем у грэчаскую сям'ю, што перадае з пакалення ў пакаленне сакрэт стварэння званоў. Прапануем да прагляду некаторыя праекты тэлеканала Беларусь-3. І завітаем у Вялікі тэатр Беларусі, дзе днямі вядучы майстар сцэны Кацярына Алейнік атрымала званне заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь. Пачнем з галоўнай падзеі гэтых дзён. Сёння і заўтра Мінск адзначыць Дзень горада. Беларускай сталіцы спаўняецца 951 год. Традыцыйны фестываль гісторыі і культуры Менск старажытны стане цэнтральным мерапрыемствам свята. Ён адбудзецца сёння ў зялёнай зоне на скрыжаванні праспектаў Машэрава і пераможцаў. Наведвальнікаў чакае турнір пешых рыцараў, конны турнір, бітва пяцёрак, тэатралізаваны штурм замка з выкарыстаннем асаднай тэхнікі і артылерыі, а таксама бой лучнікаў. Не абыдзецца і без музыкі. На фестывальную сцэну выйдуць калектывы фолк і фолк-рок напрамкаў. Таксама вас будуць чакаць горад майстроў і майстар-класы па кавальскай і ганчарнай справе. Больш пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Наведаць Великабрытанію у Мінску у мастацкай галерэі «Універсітэт культуры» персанальная выстава мастачкі Антаніны Петрыкоўскай. На палотнах пейзажы знакамітыя месцы Лондона, але галоўная тэма – гістарычная Брытанія. Як запэўнівае мастачка, порт Ливерпуля – копія беларускай сталіцы. В каждой выставке я пытаюсь еще, кроме моих картин, проводить экскурсии и выставить вещи, принести книги, чтобы объяснить больше о стране, которая находится совсем рядом. Во всех картинах, которые я рисую, есть какая-то история. Когда мне хочется что-то сказать, я начинаю рисовать. Мы организовали большой британский фестиваль в июне, это первый раз. Я знаю, что есть уже эта традиция фестивалов на площади Свободня. И мы решили 10 месяцев назад, что было бы хорошее организовать британский фестиваль. На адкрыцці мастачка Антаніна Петроўская падарыла галерэі Палаца Рэспублікі адну са сваіх карцін. У межах святкавання Дня горада беларускі дзяржаўны цырк сёння запрашае на дзень адкрытых дзвярэй. У фае будзе працаваць выстава, прысвечаная гісторыі установы. Наведвальнікі даведаюцца, палотны якіх матэрыялаў здольны ўтрымліваць паветраных гімнастаў пад купалам цырка і асабіста ўзважаць гіры, якія выкарыстоўваюць артысты-асілкі. На выставе гасцям таксама пакажуць рэквізіты эквілібрыстаў, клоунаў і дрэсіроўшчыкаў і прапануюць паўдзельнічаць у майстар-класе па жангляванні. Траецкае прадмесце сёння і заўтра таксама ператворыцца ў выставачна-канцэртную пляцоўку. Там будзе арганізавана конкурсна-забаўляльная праграма «Свята музею» ў Траецкім прадмесці. Будуць працаваць інтэрактыўныя творчыя пляцоўкі і выступаць вулічныя артысты. Разгорнецца тут і святочная выстава «Кірмаш» сувенірнай прадукцыі, выяўленчай і дэкаратыўна-прыкладной творчасці «Калядная скарбонка». А вось каманда праграмы «Наперад у мінулае» заўтра пакіне межы сталіцы і здзейсніць фальклорную экспедыцыю ў вёску Чабатовічы Будакашалёўскага раёна. Гэтым разам аўтары пазнаёмяць з адметнасцямі тутэйшага абраду багач у выкананні народнага фальклорнага ансамбля «Сінічкі». Арыгінальную версію народнай песні выканае Алексей Гроз. Далучайцеся да фальклорнага падарожжа «Наперад у мінулае» заўтра ў 10 гадзін раніцы на Беларусь-3. Працягваем знаёмства са святочнай афішай Мінска. У верхнім горадзе сёння адбудзецца свята «Мінск – горад прыгажосці». Наведвальнікаў чакаюць модныя паказы, танцавальныя і тэатральныя шоу, а таксама музычныя выступленні. Для палаца спорту разгорнецца моладзевы праект «Мінскі Open Air». З раніцы там арганізуюць фізкультурна-спартыўнае свята, пройдуць спаборніцтвы сярод пажарных ратавальнікаў. У другой палове дня адбудзецца «Мінскі Open Air», дзе выступяць артысты розных жанраў і кірункаў – рок, поп-рок, электронная музыка і іншых. У ліку удзельнікаў Лера Ясевіч, Паліна Рэспубліка, Шума і Акуты. У час святкавання Дня горада ў музеі гісторыі беларускага кіно пакажуць яшчэ спецыяльную відэапраграму «Мінск на экране».
За 11 гадзін нон-стоп будуць ісці стужкі пра гісторыю горада. У праграме пазначаны дакументальныя і дакументальна-хранікальныя работы, такія як адзін з фільмаў аповесці мінулых часоў, прысвечаны гербу горада, «Дом на праспекце» 1964 года, «Мінск. Горад-герой» 1974 і святочны альбом 1967 года. «Мінск на экране» – гэта сумесная праграма музея кіно, гістарычнага музея і нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Традыцыйнае мастацтва ліцця званоў перадаецца з пакалення ў пакаленне ў грэчаскай сям'і Галанопулас. Вось ужо каля 250 гадоў. Як адбываецца працэс стварэння звона і ад чаго залежыць яго гучанне, даведаемся з наступнага сюжэту. Рамяство ліцця званоў справа не з лёгкіх. Спачатку трэба вырабіць залівальныя формы, затым улічыць час і тэмпературу пры напаўненні іх вадкім металам. Звычайна рахунак ідзе на хвіліны. Форма і памер звана вызначаць яго тон. Майстры кажуць, што двух аднолькавых званоў не знайсці. Першая важная рэч – гэта правільная залівальная форма, у якую будзе змешчаны метал. Важна, каб унутры не было вільгаці. У момант, калі метал растапляецца, ён становіцца жывым арганізмам, таму патрэбныя веды і досвед. Раней у Грэцыі было каля 10 буйных вытворцаў званоў, цяпер засталіся толькі браты Галанопулас і невялікая фабрыка ў Афінах. Аднак нават ва ўмовах амаль поўнай адсутнасці канкурэнцыі заказаў мала. Калі раней у год Крыстас і Томас апрацоўвалі каля 120 тонн металу, то цяпер толькі 50. Зрэшты, закрываць прадпрыемства не плануюць. Справу продкаў пераймае сын аднаго з братоў. Вядома, атрымліваеш маральнае задавальненне, калі працягваеш справу, якой займаліся твой дзед, прадзед і прапрадзед. Гэта нешта значнае. Я люблю гэтую працу. Дарэчы, палова прадукцыі сямейнай фабрыкі ідзе на экспарт у Аўстралію, Афрыку і ЗША. На тэрыторыі гісторыка-культурнага комплексу «Лінія Сталіна» сёння ладзіцца мерапрыемства «Дзень танкістаў», прымеркаванае да прафесійнага свята ваеннаслужачых танкавых войскаў. Наведвальнікаў чакаюць ваенна-гістарычныя рэканструкцыі, школа артылерыста, віктарыны, пляцоўка перашкод, стральба з пнеўматычнай вінтоўкі, а таксама канцэртная праграма з удзелам артыстаў беларускай эстрады. У цэнтры сталіцы ў рамках святкавання Дня горада заўтра таксама пройдзе мерапрыемства ў гонар Дня танкіста. Публіку чакаюць самая вялікая ў СНД адкрытая пляцоўка для відэагульняў, 55 зон актыўнасці, 15 арт-аб'ектаў і фотазон. Хэдлайнерамі музычнай часткі свята стануць гурты «Айова», «Бумбокс», «Танцы мінус» і прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь. Заўтра з 9 гадзін раніцы пройдзе 4-й мінскі паўмарафон, прымеркаваны да 951-годдзя беларускай сталіцы. За час свайго існавання ён паспеў атрымаць бронзавы лэйбл Міжнароднай федэрацыі лёгкай атлетыкі і 5 зорак якасці і бяспекі забегаў Еўрапейскай лёгкаатлетычнай асацыяцыі. Як і летась, удзельнікі прабягуць па цэнтральных вуліцах горада дыстанцыі 5, 10 і 21 кіламетр. Усяго забегу возьмуць удзел больш за 35 тысяч спартсменаў з Расіі, Кітая, Германіі, Великабрытаніі, Грузіі, Аўстраліі і Беларусі. У іх ліку не толькі прафесіяналы, але і аматары. Урачыстую цырымонію закрыцця 25-го юбілейнага дня беларускага пісьменства, які сёлета ладзіўся ў Іванова-Брэскай вобласці, можна ўбачыць заўтра на тэлеканале «Беларусь-3». Святочны канцэрт «Льецца песня над Палессем» выйдзе ў эфір у 22 гадзіны 25 хвілін. Акрамя афіцыйнай часткі мерапрыемства, вашай увазе прапануецца выступленне зорак беларускай эстрады, народных і аматарскіх калектываў. Куды б не кідаўся ў тлумных патрэбах, і дзе б не заснуў ля чужых берагоў, няхай табе сніцца бацькоўскае неба і матчыны казкі маленства твайго. У Нацыянальным мастацкім музеі учора адкрылася персанальная выстава Віктара Альшэўскага «Кропка адліку», прымеркаваная да 65-годдзя майстра. У экспазіцыі прадстаўлены 90 работ, створаныя аўтарам на працягу апошніх 10-15 гадоў. У сваёй творчасці мастак імкнецца пераасэнсаваць мінулае і пафантазіраваць на тэму будучыні. У яго жывапісе дамінуюць яркія фарбы, незвычайныя сюжэты і багатая дэкаратыўнасць. Выстава працуе да 30 верасня.
Дарэчы, сёння і заўтра ў нацыянальным мастацкім музеі адбудзецца вераснёвая ноч. Акцыя, якая штогод праходзіць у сталіцы ў рамках святкавання дня горада. Сёлета ў яе межах музей раскрые некаторыя грані авангарда. Размова пойдзе пра эксперыменты, якія аказалі сур'ёзны ўплыў на развіццё сусветнай і беларускай візуальнай культуры. У праекце задзейнічаны слова, гук, святло і рух. У цэнтральным батанічным садзе да 90-гадовага юбілею Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі сёння ладзіцца фестываль навукі. У праграме пазначаны выступленні навукоўцаў-астраномаў і экспертаў па праектах «Навука па-за сабою», «Масаракш» і «15×4». Удзельнікам прапануецца пагутарыць з сапраўднымі касманаўтамі і ўбачыць экспанаты, якія пабывалі ў космасе. Таксама на фестывалі адбудуцца спаборніцтвы па робасуму. У археалагічнай зоне свята можна знайсці скарб батанічнага саду. Для гэтага спецыяльна падрыхтавалі некалькі палігонаў для раскопак. Заўтра ў Мінску, верхнім горадзе, ў трэці раз пройдзе свята сяброўства Італія-Беларусь. Публіку чакае выступленне фальклорнага гурта «Тамбурыністы з Атранта», заслужанага аматарскага калектыву Беларусі «Дударыкі», саліста Вялікага тэатра Беларусі Александра Міхнюка і хэдлайнера свята італьянскага выканаўцы і піяніста Мэтью Лі. Таксама ў праграме пазначаны перформанс у стылі сэнд-арт, тэатральнае прадстаўленне італьянскага лялечнага тэатра, модныя паказы, шоу цырульніка-стыліста, піца-шоу ад непалітанскіх піцаёла і, канешне ж, аўтэнтычная італьянская кухня. Напрыканцы праграмы завітаем у Вялікі тэатр Беларусі, дзе днямі вядучы майстар сцэны Кацярына Алейнік атрымала званне заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь. Мы сустрэліся з ёй і прапануем вам невялічкую размову. Екатерина, здравствуйте. Мы поздравляем вас со званием заслуженной артистки Республики Беларусь. Знаю, что свою жизнь вы могли связать с гимнастикой. А как произошел выбор в пользу балета? Балет очень любит моя мама, и она была инициатором того, чтобы я поступила учиться в хореографическое училище. Мама водила по разным кружкам. И чтобы я не пробовала, мне нравилось все. То есть я была такой увлекающийся очень человек. Вы согласны с тем, что балету невозможно научить? Нужно все-таки родиться артистом балета? Наверное, я согласна, да. Наверное, должен быть характер очень сильный, чтобы нелегкий этот путь пройти, чтобы вот видеть эту конечную цель, то, чего ты хочешь, и не останавливаться на достигнутом, а развиваться больше. А в чем была все-таки ваша цель? Чего хотелось достичь в балете? Когда я училась в училище, у меня цель была стать ведущей балериной. И вот она заставляла меня оставаться после уроков, идти в балетный зал, дополнительно заниматься, ездить по конкурсам, чтобы себя развивать. Сейчас в театре мне важно получать новые интересные проекты, идти куда-то дальше. То есть вот я не могу, когда вот у меня все хорошо. Я уже была ведущей балериной, я станцевала весь репертуар в театре, и мне было 24 года. И я сижу и думаю, это что, все? Я думаю, нет, мне этого мало. И я уехала в Америку, чтобы узнавать новые направления танца, чтобы развиваться, чтобы танцевать новые спектакли. Если ты останавливаешься, то в нашей профессии, к сожалению, ты начинаешь деградировать. В вашем репертуаре я насчитала около 20 ролей. А все ли партии вам близки, либо есть роли на преодоление? Мне нравится играть драматические образы, которые показывают целую судьбу, которые заставляют тебя вот просто вывернуть душу наизнанку. В любом случае, вот когда какая-то новая роль, вот ты настраиваешься, думаешь, и ты вот можешь все равно найти в себе какие-то вот черты героини и построить на этом образ. Я знаю, что в Большой театр Беларуси вы попали благодаря Валентину Елизарьеву. А кому бы вот еще сейчас хотелось сказать слова благодарности за свою судьбу в балете? Ольга Александровна Лапо, которая вот она меня готовила к моим первым конкурсам, которая поддерживала меня в училище. И вот, конечно, Валентин Николаевич Елизарьев, который увидел меня на конкурсе в Арне, вот пригласил меня танцевать сольные партии, еще будучи студенткой училища. Конечно же, нынешнее руководство, которое позволяет мне ездить, развиваться в другие страны. Владимир Павлович Гридюшко и Юрий Антонович Троян. Многие люди, которые, вот, может быть, даже как-то вскользь, мимолетно прошли в каких-то конкурсах или работе в другом театре, все равно это не прошло мимо. И я тоже могу сказать спасибо за то, какая я сейчас здесь. А что готовите сейчас? Я еду в Эстонию, у меня будет «Лебединая», потом я приезжаю сюда, танцую «Эсмеральду», и в октябре планирую впервые выйти в балете «Лауренсия». Екатерина, спасибо. Мы еще раз поздравляем вас со званием заслуженной артистки Республики Беларусь. Спасибо большое.
І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Мы віншуем усіх жыхароў і гасцей беларускай сталіцы з днём горада. Падтрымлівайце культуру і заставайцеся разам з тэлеканалам Беларусь 3.